Новагродская зямля вядомая не толькі як першая сталіца вялікага княства літоўскага, але як зямля легендаў, месца, якое дзякуючы сваёй рамантычнай мінуўшчыне і сёння працягвае сюды рамантыкаў з усяго свету. І сёння наш аповед пойдзе пра гаспадароў мястэчка Любча. Любча у першую чаргу вядомы як месца кахання і рамантыкі. Яго звязваюць з каханнем Міндога і Марты. А яшчэ, каб здзівіць турыстаў, расказваюць легенду пра каханне Януша Радзівіла, які вырашыў ажаніцца ў другі раз на Марыі Лупу, 17гадовай дачцэ малдаўскага гаспадара. Чаму мы сёння вырашылі распавесці менавіта пра Марыю Лупу Радзівіл, якая яшчэ вядома як Марыя Валошка і ганарлівая? А справа ў тым, што менавіта ў гэты перыяд Любча і Любчанскі замак атрымліваюць сваё другое жыццё. А наша гісторыя пачынаецца з таго, што памірае першая жонка Януша Радзівіла, Катажына Патоцкая, унучка гаспадара Малдовы. Па парадзе караля аўдавелы Януш вырашае жаніцца з дачкой малдаўскага гаспадара Марыя Лупу. Чаму Януш Радзівіл у жонкі абраў не ліцвінку, а малдаванку? А таму, што малдаўскія князёўны заўсёды лічыліся найбагацейшымі і найпажаданейшымі нявестамі ў Еўропы. І, дарэчы, Марыя стала адной з самых дарагіх нявест Еўропы ў 17 стагоддзі. А таксама існуе такая легенда, а магчыма гэта нават і не легенда, што вялікі гетман літоўскі Януш Радзівіл апярэдзіў самого маскоўскага цара і атрымаў Марыю Лупу у жонкі. Марыя Лупу Радзівіл нарадзілася ў 1625 годзе ў Ясах, а памерла 14 студзеня 1660 года. Гэта княгіня, другая жонка вялікага гетмана літоўскага Януша Радзівіла, дзеячка праваслаўнай царквы вялікага княства літоўскага. Марыя Лупу нарадзілася ў сям'і малдаўскага гаспадара. Яе сястра Раксана была замужам за сынам Богдана Хмельніцкага, і Марыя яшчэ вядомая тым, што атрымала вельмі добрую адукацыю, ведала латынь і грэчаскую мовы. А з будучым мужам Янушам Радзівілам і навела перапіску на польскай мове, падпісваючыся сябе як Марыя гаспадаровна зем малдаўскіх. Гэта значыць Марыя дачка гаспадарства зямлі малдаўскай. Януш Радзівіл равіў захады, каб ажаніцца ў другі раз, пачынаючы з 1643 года. Гэты дынастычны шлюб павінен быў умацаваць пазіцыі кальвінісцкай лініі роду Радзівілаў, каб забяспечыць ім міжнародную дапамогу. На гэты шлюб, прычынай якога, канешне, было не вялікае каханне, а вялікі пасад, спатрэбілася згода не толькі духоўных іерархаў, але і караля Уладзіслава Вазы IV і султана Ібрагама. І вось як гэта ўсё адбывалася. Сватоў да Марыі Януш паслаў, як толькі скончылася жалоба па Кацярыне. Ён заручыўся падтрымкай караля Уладзіслава IV Вазы, якому увогуле не вельмі падабалася, што нявеста была праваслаўнай. Але ў гэты час Рэч Паспалітая рыхтавалася да вайны з портай, то бок з Турцыяй, і трэба было мець саюзніка на поўдні, і мог быць малдаўскі гаспадар. І Лупоў быў увогуле не супраць Радзівілу і за радасцю аддаў старэйшую дачку ў Літву. І вось Радзівіл паслаў сватоў, а з пасламі Януш паслаў да Марыі скрыні з тканінамі, залатыя і срэбныя вырабы. Бацька малдой быў згодны, але мусіў спачатку спытаць дазволу турэцкага султана, васалам якога тады быў. Турэччына дазволіла, але ўвогуле яны былі незадаволены такім рашэннем, і таму яны запатрабавалі, каб у доказ сваёй вернасці да Стамбулу малдаўскі князь адправіў сваю малодшую дачку. Справа зацягнулася, але ўрэшце скончылася поспехам. Паслам Радзівіла ўручылі партрэт нявесты і каштоўны заручальны пярсцёнак. Такія партрэты ўвогуле адыгрывалі вялікую ролю ў шлюбных справах. Мастак мусіў дагадзіць і крэўным нявесты, падкрэсліўшы яе прыгажосць, але моцна не перабольшыць, каб жаніх не расчараваўся, пабачыўшы, што нявеста ў жыцці зусім не такая, як насамрэч. 19гадовую Марту Януш упершыню пабачыў на вяселле. Пра пачуцці не было і гаворкі, шлюб мусіў проста умацаваць Радзівілаў. Вяселле адбылося 15 лютага 1645 года ў Ясах з удзелам шматлікіх высокіх гасцей. Вянчаў маладых знакаміты кіеўскі мітрапаліт Пётр Магіла. На вяселле да Марыі і Януша са сталіцы з'ехалася вялікае малдаўскае панства, шматлікія паслы, ад Уладзіслава IV ад Бранденбургскага курфюрста, курлянскага герцага, князёў Валахіі і Трансільваніі, Канстанцінопольскага патрыярха і іншых. У якасці вена Марыя атрымала ад мужа 600 000 злотых, забяспечаных на розных маёнтках, а таксама Орлю і Любчу ў Новагродскім ваяводстве. Пышнае вяселле Януша і Марыі доўжылася 12 дзён, было шмат гасцей і з Рэчы Паспалітай і саюзных Малдавій дзяржаў, якіх забаўлялі турэцкімі і цыганскімі музыкай і танцамі. Нявеста была апранута як бы сціпла, але ў іншы час і вельмі дорага, бо шапка на яе галаве была аздоблена собалямі, вельмі дарагімі камянямі, а яе вэлем прыкрываў поўнасцю яе твар, але ён быў настолькі празрысты, што спераду былі бачны і вочы, і твар.
Па заключэнню шлюбу Януш Радзівіл вырашыў зрабіць Любчу рэзідэнцыяй сваёй маладой жонкі. Замак было вырашана аднавіць. Для гэтага ён запрасіў архітэктараў з Італіі, якія перабудавалі замак у шыкоўную рэзідэнцыю, якая захавала абарончыя функцыі. Пры новай уладаркі мястэчка зноў ажыло, ператварылася ў цэнтр культуры і асветніцтва. А ў 1644 годзе у Любчы, дзякуючы намаганням новага ўладальніка Януша Радзівіла, у другі раз было нададзена магдыбургскае права, і такім чынам Любча ці не адзінае мястэчка на Беларусі, якое мае два магдыбургскіх права і, адпаведна, два гербы. І вось покуль Януш Радзівіл займаўся дзяржаўнымі і ваеннымі справамі, у Вялікім княстве Літоўскім Марыя Лупа Радзівіл вела шырокую дзейнасць па абароне праваслаўя. Па яе ініцыятыве ў Кейданах у 1652 годзе пабудавана царква, пры якой жылі манахі. Яна заснавала ў Заблудаве Успенскі манастыр, рабіла шматлікія наданні цэрквам і манастырам. Марыя Лупа, акрамя таго, стала першай малдаванкай, якая наведала Еўропу ў вясельным падарожжы, а затым была прынятая на аўдыенцыю польскім каралём і атрымала ад яго вясельныя дары, а таксама пісьмовае пацверджанне на ўласнасць у Польшчы. Таксама, стаўшы жонкай Януша Радзівіла, адыграла ролю не толькі ў яго асабістым жыцці і ў лёсе яго дачкі ад першага шлюбу, але яна правіла сябе як мецэнатка. Яна, можна сказаць, была адзінай заступніцай праваслаўя ў Рэчы Паспалітай. Марыя Лупа і Януш Радзівіл пражылі не так шмат, усяго 10 гадоў. Марыя вылучылася як працавітая, энергічная, захоўвала і ўсяляк падтрымлівала сваю веру. Яна перажыла мужа ўсяго на 5 год. А калі ўвогуле казаць пра іх сямейнае жыццё, дык яно не склалася. Да таго Марыя аказалася вельмі дрэннай мачыхай, і вельмі яе дзіўныя для ліцвінаў звычкі валашкі далі падставу для чутак пра тое, што яна вядзьмарка. Як аказалася, дагэтуль яна перажыла мужа ўсяго на 5 год, і пасля смерці мужа яна ўвогуле паспрабавала вярнуць каштоўнасці свайго пасагу, які захоўваліся Радзівіламі ў іх скарбонцы, але стрэчны брат Багуслаў Радзівіл, ён усяляк стараўся ухіліцца ад размовы аб вяртанні каштоўнасцей, і ўвогуле потым гэта рашэнне аспрэчваў. Памерла яна ў Львове, астанкі яе былі пахаваныя да 1917 года ў цынкавай труне ў Слуцкай Трачанскім манастыры.